Міжнародны алімпійскі камітэт прыняў канчатковую пастанову адносна беларускіх спартсменаў. Яны змогуць браць удзел у зімовай алімпіядзе ў Мілане ў наступным годзе. Праўда, у нейтральным статусе. У паведамленні МАК гаворыцца, што для беларускіх і расійскіх спартоўцаў будуць выкарыстоўвацца умовы допуску, зацверджаныя перад парыжскай леташняй алімпіядай. Тады да ўдзелу ў гульнях дапусцілі індывідуальных алімпійцаў з пашпартамі Беларусі ці Расіі, але выступаць яны маглі пад алімпійскім сцягам. Пад забарону трапілі спартоўцы і дапаможны персанал, якія падтрымліваюць вайну Расіі супраць Украіны або маюць кантакты з войскам ці сілавымі структурамі. Пры гэтым міжнародныя федэрацыі біятлону, лыжнага спорту і хакею не дапусцяць нашых суайчыннікаў да алімпіяды, нават у нейтральным статусе. Таким чынам мы пастанавілі, што ўсё застанецца без зменаў. Група, створаная для Парыжу, працягне працу. Мы будзем мець групу індывідуальных нейтральных атлетаў, якая будзе супрацоўнічаць з міжнароднымі федэрацыямі. Мы палічылі, што цяпер самым справядлівым будзе захаваць усё як ёсць. У Беларусі могуць ускладніць правілы для інтэрнэт-гандлю. Адпаведныя змены прапісалі ў праекце закону аб удасканаленні спажывецкага рынку. Яго вынеслі на грамадскае абмеркаванне. У прыватнасці, звесткі ўсіх гандляроў сеціве хочуць унесці ў гандлёвы рэестр. Замежныя інтэрнэт-пляцоўкі змогуць працаваць у нашай краіне толькі пасля адкрыцця беларускай юрыдычнай асобы. Акрамя таго, Міністэрства гандлю і антыманапольнага рэгулявання зможа блакаваць платформы за парушэнні, а ўласнікі будуць абавязаныя ўзгадняць з дзяржаўнымі органамі пералік тавараў і падтрымліваць заяўлены асартымент. Неабходныя змены ў чыноўнікі тлумачаць рэзкім ростам колькасці інтэрнэт-крамаў. За 5 гадоў іх колькасць вырасла ў 2,5 разу і дасягнула 31 000. Абмеркаванне дакументу будзе працягвацца да 29 верасня. З надыходам восені беларусы сталі часцей хварэць на прастуды і вірусныя інфекцыі. Медыкі адзначаюць рост зваротаў у паліклінікі, але запэўніваюць, што сітуацыя застаецца пад кантролем. Маўляў, эпідэмічнага парогу краіна не дасягнула, а таму ніякіх дадатковых абмежаванняў уводзіць не будуць. Паводле Міністэрства здароўя найчасцей беларусам дыягнастуюць рынавірусы, адэнавірусы, а таксама новы штам каранавіруса стратус. У ведамстве заклікаюць прытрымлівацца прафілактычных захадаў, мыць рукі, пазбягаць натоўпу, умацоўваць імунітэт, а пры першых сімптомах прастуды заставацца ўдома. Таксама беларусам раюць прайсці вакцынацыю супраць грыпу С, што запланаваная на кастрычнік-лістапад. Белсад дапаможа сваім вызваленым з турмаў калегам. Гэтак пастанавіла адміністрацыя каналу, паведаміла кіраўніца беларускай рэдакцыі Аліна Кушык. Яна распавяла, што ўсім 8 белсадаўцам, якіх пасля перамоваў Лукашэнкі з пасланнікамі Трампа адпусцілі і выставілі за межы Беларусі, прапануюць працу і магчымасць рэабілітацыі. Усім тым нашым калегам, які працягнуць сваю працу ў журналістыцы і захочуць вярнуцца, то, канешне ж, дзверы ў Белсад заўсёды адчынены. Мы прапануем ім умову на працу, прапануем сацыяльны пакет з вельмі канкрэтнай фінансавай дапамогай, таксама медыцынскую страхоўку і дапамогу ў легалізацыі. Усё тое, што дапаможа ім у першы месяц адчуць сябе тут упэўнена. Больш за тое, тэлебачанне здыме для нашых супрацоўнікаў кватэру на цэлы год, каб яны маглі сябе адчуваць спакойна і утульна і спачатку пачаць думаць пра будучыню перад тым, як трэба будзе вырашаць вельмі шмат праблемаў. Расія парушыла паветраную прастору адразу 2 краінаў НАТО – Польшчы і Эстоніі. Апошняя запытала кансультацыю партнёраў з альянсу. Спачатку 3 расійскія знішчальнікі МіГ-31 парушылі мяжу Эстоніі каля вострава Вайндло у Балтыйскім моры. Каля 12 хвілінаў яны без плану палёту і з выключанымі транспондерамі і радыёсувяззю заставаліся ў паветранай прасторы краіны. У паветра былі паднятыя італьянскія F-35, што дзяжураць у Балтыйскім рэгіёне. Пазней пра яшчэ адзін выпадак заявілі ў Польшчы. Там 2 расійскія знішчальнікі парушылі зону бяспекі польскай свідравальнай нафтавай платформы. Пазней Мінабароны Расіі аспрэчвала абвінавачванні. 19 верасня гэтага года 3 расійскія знішчальнікі МіГ-31 здзейснілі планавы пералёт з Карэліі на аэрадром у Калінінградскай вобласці. Палёт адбываўся ў строгай адпаведнасці з міжнароднымі правіламі выкарыстання паветранай прасторы, без парушэння межаў іншых дзяржаваў, што пацверджана сродкамі аб'ектыўнага кантролю.
Польска-беларуская мяжа зачыненая ўжо больш за тыдзень. Моя каляжанка Ганна Калтыгіна прааналізавала думкі розных аналітыкаў і экспертаў. І прагнозы тут несуцяшальныя. Сітуацыя можа перарасці ў сур'ёзны лагістычны крызіс для ўсёй Еўропы. Закрыццё польска-беларускай мяжы спыніла рух аднаго з асноўных маршрутаў свету – кітайска-еўрапейскага чыгуначнага экспрэсу. Цягнікі стаяць у Беларусі, тавары не трапляюць у Еўропу, простыя людзі ў паніцы. Цяпер давядзецца перанакіроўваць грузы на марскія шляхі. Эксперты папярэджваюць, калі такая сітуацыя працягнецца, Польша і Беларусь трацяць ролю галоўнага транзітнага хабу паміж Еўропай і Азіяй. У пастцы апынуліся і 10 тысяч беларускіх дальнабойнікаў, якія працуюць у польскіх кампаніях. Яны не могуць вярнуцца на працу ці дадому пад пагрозай пастаўкі харчоў і лекаў. Паралельна Кітай тэстуе новы маршрут у Еўропу праз Арктыку, дзе клімат адкрывае новыя магчымасці для суднаходства. Але пакуль гэта толькі долі адсоткаў ад агульнага гандлю. Польскія ўлады кажуць, мяжа будзе адкрытая толькі тады, калі бяспека для іхнай краіны будзе гарантаваная. А пакуль Еўропа і Азія рыхтуюцца да росту выдаткаў і збояў у пастаўках. Усе падрабязнасці і думкі экспертаў шукайце ў матэрыяле Ганны Калтыгінай на belsat.eu. Трапіць з Латвіі ў Беларусь можа стаць складаней. Міністэрства камунікацыі краіны плануе не падаўжаць ліцэнзіі на аўтобусныя пасажырскія перавозкі ў нашу краіну. Пра гэта паведамляе выданне delphi.lv. Пастанову абгрунтуюць рызыкамі на межах еўразвязу. Пад імі латвійскае ведомства мае на ўвазе павелічэнне потоку пасажыраў, якія накіроўваюцца ў Расію і Беларусь праз іхную краіну. Цяпер з Латвіі адпраўляюцца 4 аўтобусы ў Расію і 3 ў Беларусь. Пры гэтым з 15 кастрычніка краіна уводзіць забарону на нерэгулярныя міжнародныя перавозкі арганізаваных групаў з Латвіі ў Беларусь і ў адваротным кірунку. Мігранты спрабавалі трапіць з Беларусі ў Еўропу праз падземны ход. Яны вырылі тунэль пад плотам на беларуска-польскай мяжы. Гісторыя скончылася затрыманнем. 19 верасня Цэнтр назірання за электроннымі бар'ерамі Польшчы атрымаў паведамленне пра спробу незаконнага пераходу мяжы. На месца быў скіраваны памежны патруль, які выявіў 4 замежнікаў, што спрабавалі перапаўсці з беларускага на польскі бок пад зямлёй. Паведамляецца, што ў выніку парушальнікаў затрымалі і вярнулі назад у Беларусь. Транспартная інспекцыя з пачатку года правяла больш за 200 правяранняў таксі. Падчас іх было выяўлена больш за 400 парушэнняў і канфіскавана 217 аўтамабіляў. Пра гэта паведаміла Міністэрства транспарту і камунікацыі. Пераважную большасць аўто адабралі за таксаванне іх уласнікаў без ліцэнзіяў або з парушэннем правілаў і умоваў. Яшчэ частка транспартных сродкаў была канфіскаваная за няспраўнасці, з якімі забаронена ўдзельнічаць у руху або за адсутнасць тэхнагляду. Апроч таго, інспектары міністэрства выявілі выпадкі парушэння таксоўцамі рэжыму працы і адпачынку, а таксама правілаў перавозу пасажыраў. У Белавежскай пушчы цяпер незвычайны перыяд, самая пара рову аленяў. Калі казаць менавіта пра белавежскую папуляцыю гэтых жывёлінаў, то там яны равуць звычайна ад 20 да 70 дзён. Паглядзіце на унікальную прыродную з'яву. На гэтым я з вами развітваюся. Заахвочваю ставіць лайк, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, у тым выпадку, калі гэта для вас бяспечна. Поўны агляд падзею дня глядзіце ў вечаровым выданні аб'ектыву. Беражыце сябе і да сустрэчы ў эфіры.